Будете сегодня что-нибудь заказывать, сэр? Я буду крабсбургер Вельми оригинально. з цибулей. На споткании собрались, ясно? Слухай, Сквідвард, я не ведаю, чым праблема, чувак. У мяне да працы яшчэ 30 хвілін. У мяне зараз абед, я не вінават, што я тут. Калі ты не любіш сваю працу, вось табе адказ такі. Усе ненавідзяць сваю працу. Я працую на прадуктовым і не паваджу себя як тупагаловы мудак з прадаўцамі. Ведаеш, Сквідвард, ты нікаму не падабаешся ў бікіні-ботам. Не тое, што ты нейкі бо геній, бы просто сёння не разумееш так. Зірні на губку Боба, ён кожны дзень працуе за грылем. І ведаеш, чаму нам падабаецца? Таму што ён добры, вясёлы, вітаецца. А ты нічым не цікавішся. Табе трэба ўсё-такі змяніцца. Я просто хочу забраць сваю замову і пры гэтым не плаціць. Падумай над гэтым, чувак, добра? Спанч Боб, хлопчик мой, ты на 2 хвіліны спазніўся на працу. А ну-ка схадзі на кухню і зарабі крыху грошей. Слухай мяне сюды, Крабс. Мы разом за Сквідвардам далі сакрэтную формулу планктону, і он нам заплаціў $1000. Ха! Пайшоў нахуй!